адміністрацыя Дональда Трампа паведаміла пра часовую затрымку ў перамовах з Александром Лукашэнкам наконт вызвалення беларускіх палітвязняў. Пры гэта агенцтву Reuters заявіла лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціханаўская. Паводле Ціханаўскай, амерыканскі бок папярэдзіў, што наступнае вызваленне, цытата, адкладзенае на некаторы час. Прычыну затрымкі палітык раскрываць не стала, аднак запэўніла, што сітуацыя пад кантролем, ведаючы прычыну, я не хвалююся, гэта не канец працэсу, заявіла она. Падставою для аптымізму застаюцца і словы спецпрадстаўніка США ў справах Беларусі Джона Кола, які заклікаў беларусаў захоўваць надзею, паабяцаўшы, што Вашынгтон яшчэ не скончыў сваёй працы. Дзякуючы перамовам з удзелам амерыканскай адміністрацыі ўдалося вызваліць больш за 400 палітвязняў. Паводле праваабаронцаў вясны у турме застаюцца каля 880 зняволеных паводле палітычных матываў, больш за 170 з іх асабліва ўразлівыя праз узрост, хваробы або суворыя ўмовы ўтрымання. У інтэрв'ю Reuters Святлана Ціханаўская заявіла, што яна ведае пра прычыну затрымкі дыялогу Вашынгтону з Лукашэнкам і не хвалюецца, ці ведаеце вы гэтую прычыну. Ну, я думаю, ад таго, што ведаем і не ведаем, мы ўсё роўна, на жаль, не зможам гэта агучыць. Давайте просто зразумеем адно, што сам спадар Коул, спецпрадстаўнік прэзідэнта Трампа, анансаваў свой візіт у маі месяцы ў Беларусь. На жаль, гэты візіт не адбыўся. Адбылася паездка пастара Грэма. Я думаю, што гэта таксама быў узаемны крок у рамках двухбаковых дамоўленасцей. Пазней ужо спадар Коул сказаў, што сам жа праінфармаваў тым, што гэты візіт пераносіцца на пазнейшы тэрмін, але мы дакладна ведаем, што праца працягваецца і працэс па вызваленні палітзняволеных не спыняецца, таму будзем мець надзею, што будуць гэтыя зняволеныя выходзіць на волю і будуць вынікі бліжэйшым часам. Але ці гэта Лукашенко паставіў на паўзу перамовы, ці ён не атрымаў тое, што хацеў? Можа быць, вы так агулам можаце акрэсліць прычыну? Я разумею, што гэта вельмі складаная перамоўная сітуацыя, таму што Лукашенко гандлюе ў прамым эфіры людзьмі. Ён гандлюе беларусамі і беларускімі, таксама замежнымі грамадзянамі, якія знаходзяцца за кратамі. Мы ведаем, што і грамадзяне Украіны, і Літвы, і іншых краін таксама знаходзіліся і працягваюць знаходзіцца за кратамі. І тут Лукашенко хоча выгандліваць максімум. З аднаго боку, ён разумее, што нават тыя саступкі, якія зроблены Злучанымі Штатамі Амерыкі, яго не задавальняюць, бо сітуацыя эканамічная ў краіне вельмі цяжкая. Яна не паляпшаецца, яна даволі дрэнная, стагнацыя ў эканоміцы, яму трэба хутчэй дасягаць эканамічных вынікаў. Я думаю, што амерыканцы таксама разумеюць, з кім яны вядуць перамовы. Калісьці я меў такую камунікацыю, сказалі, што мы вельмі прагматычна ацэньваем перамоўшчыка з боку Мінска, ведаем хто, што, як раней ён праводзіў палітыку, як праводзіць зараз. Я думаю, вялікая праблема, якая сёння ёсць таксама і для амерыканцаў. Ну, гэта маё прыпушчэнне, але я з кантактаў разумею, што яны гэта пацвярджаюць. Тое, што Лукашенко вызваляе палітзняволеных, і адначасова палітзняволенымі прызнаюцца новыя чарговыя беларусы і беларускі. І гэты працэс проста выглядае пакуль яшчэ як канвеер. Мы ўдзячны амерыканскаму боку і заўсёды будзем выказваць словы павагі і ўдзячнасці за тую працу, за якую яны ўзяліся, але ўсё ж такі з вами бачым таксама, што і Лукашенко тут проста набірае новых закладнікаў. Ці гэта значыць, што сітуацыя фактычна будзе праходзіць па колу, пакуль спадар Кол прыедзе ў Беларусь, колькасць палітычных зняволеных зноў узрасце да першапачатковай лічбы 1500–2000 чалавек? Ну, можа, не такімі тэмпамі, ўсё ж такі зараз прымаецца такі падыход, часта атрымліваюць хімію тых, каго затрымліваюць у Беларусі, а не прысуды ў турмах, хаця мы чытаем з вами, конечно, і практычна кожны дзень і пра новыя прысуды. Тут ужо пытанне прызнання іх или непрызнання палітзняволенымі, колькі разумею практыку праваабарончых арганізацый, яны іх не прызнаюць. Я, можа, хацеў бы быць аптымістам і хацеў бы, каб адбылося вялікае звальненне да юбілея Злучаных Штатаў Амерыкі, які будуць адзначаць ЗША 4 ліпеня, гэта 250 гадоў з моманту заснавання Злучаных Штатаў Амерыкі. Я думаю, амерыканскому боку было бы вельмі важна, каб да гэтага дня выйшла вялікая група палітзняволеных, перадусім жанчын. Бо таксама мы разумеем, і амерыканскі бок гэта улічвае, наколькі мы можам здагадвацца ў сваіх перамовах, што Лукашенко абвясціў гэты год годам жанчын. Так што лагічна было б, каб наступным разам выйшлі усе жанчыны. Лепш, каб усе
палітзняволеныя, але ну хаця бы гэта тыя жанчыны, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Лукашенко павінен зразумець, што для нас важнейшай справай з'яўляецца вызваленне людзей. І я веру ў тое, я перакананы ў тое, што амерыканцам хопіць сілаў, сродкаў, метадаў нестандартнай дыпламатыі, каб дасягнуць этой мэты. А ў еўрапейцаў ёсць таксама просьба з нашага боку, каб яны адвакатавалі і дабіваліся рэальных, а не касметычных зменаў у Беларусі, бо інакш падставы, якія створаны ў заканадаўстве лукашэнкаўскага рэжыму, будуць прыводзіць да паўтарэння сітуацыі. Людзі будуць выходзіць, а чарговыя будуць уваходзіць у турмы. У Беларусі не будзе палітычных партый, не будзе незалежных СМІ, ніхто не будзе рэабілітаваны. Дэпартавана з краіны 600 тысяч мінімум чалавек. І у нас няма права вярнуцца на радзіму. Канфіскацыя маёмасці, пераслед блізкіх. Ну, я магу працягваць і працягваць. Пра гэта мы таксама забыцца не маем права. І вось тут з Брусселя мы ведзем такія перамовы. Я ставіў гэтае пытанне, дарэчы, у Страсбургу на паседжанні палітычнага камітэта спадару Салівану, спецыяльнаму пасланніку Еўрапейскай камісіі па санкцыях. І у Еўрапейскага саюза захоўваецца строгая пазіцыя. Да лютага, канца лютага 2027 года ніякіх тут зменаў не плануецца. Усё залежыць ад Лукашэнкі. Вы маеце рацыю, што рэпрэсіі не спыняюцца і колькасць палітвязняў павялічваецца, набіраюцца новыя закладнікі, але таксама, калі ўсё ж такі нестандарты дыпламаты ў Вашынгтону не будзе ставаць і працэс перамоўны будзе зацягвацца, ці ёсць у дэмакратычных сілаў тады план Б, як паспрыяць вызваленню людзей? Яшчэ раз, я веру ў тое, што ў амерыканцаў дастаткова магчымасць. Давайте паглядзім, што адбылося ў Венесуэле, у Каракасе. Да? Давайте паглядзім, як амерыканцы ведуць сябе з Кубай. Ну, у Іране, можа, там па-рознаму іх атрымліваецца. Таму давайте ўсё ж такі глядзець больш шырока на праблему сітуацыі правоў чалавека ў Беларусі. Яшчэ раз кажу, тут няма сумненняў, і гэта не падлягае ніякай дыскусіі. Вызваленне людзей з'яўляецца прыярытэтам, і гэтым займаюцца Злучаныя Штаты Амерыкі. Еўрапейскі саюз мы просім, каб ён дабіваўся, выкарыстоўваючы залатую санкцыйную акцыю. Гэта як мінімум 14 санкцыйных пакетаў супраць рэжыму і 20 санкцыйных пакетаў супраць Расіі, дзе таксама ўпісаны адпаведныя сектары эканомікі Беларусі і кампаній, каб гэта выкарыстоўвалася для рэальных, а не касметычных змен.